Прывітанне, мае шаноўныя гледачы. Сёння панядзелак, сёння пачынаем з фаша Б, як і абяцаў у пятніцу мінулым. Спадзяюся, вашыя выходныя былі прадуктыўнымі, вы адпачылі і гатовыя дзеля нейкіх велізарных учынкаў, якія абавязкова вам удасца здзейсніць. Так, я амаль што гатовы. Адзінае толькі, як заўсёды, трэба знайсці сваю трансляцыю. Проконтролировать, как был гук. Так, трансляция знойдена. Гук ці мається ці ні? Знойдена. Гук мається. Добре. Чат працює. Можем починати. Ну що, сьогодні план простий. Нам засталося кольки? Бачите, 218 мається, 600. Нам потрібно 229 100. Покольки у нас у минулі часи, минулі рази, доволі часто ми колькі там 29-30 тисяч, амаль 25-29 тисяч у нас атрымлівалася нафарміць досвіду. Гэта азначае, што мы сёння 100% купляем фаша Б, десятку. Паколькі у меня на гэтым AMX маецца ўжо майстер, то ды не адзін насамрэч, то ў такім выпадку мы просто будзем купляць, тым больш што на выходных я добра зафарміў. Колькі там атрымалася зафарміць 3 мільёны з паловай, хімачна. Вось, і ўсё, мы будзем з дзясятачкай барабаннай, якую будзе трэба будзе толькі пракачаць палявую мадэрнізацыю і, як кажуць, усё будзе выдатна. Паедзем на балкон, станем. Адзінае толькі спачатку праз хмызы. Я спадзяюся, там нехта будзе падсвечваць супраціўнікаў. Вось. А так, слухайце, ну, паколькі я гуляў толькі на не да десятках, так, пачынаючы з васьмёркі, ну, неблага. Увогуле галіна фаша Б, яна мне спадабалася. Гуляць даволі проста, даволі эфектыўна за кошт таго, што у вас барабан. Вось як тут на 4 набоі. Калі не памыляюся, у фаша Б будзе 6. Вось, з перакідваннем у 2,5 секунды ці 2 нават. Так, ці 2 гэта ж у 50 Б, калі не памыляюся, 2 секунды. Вот, паміж набоямі. А барабан там перакідваецца каля 30-35 секунд. Тут у фаша Б яшчэ не ведаю, не памятаю, насамрэч, ну паглядзім, я упэўнены, што будзе плюс-мінус тое самае. Стерва подъехала, але она потискается, так? Бляха, треба было стать на отстрок. Сподіваюся, так, хтось допоможе. Ага, я уже у засвете. Ще випіра нешта там быкуе. Цікаво, ці гэта стерва мяне свяціла. Ну, напэўна, гэта стерва. Бо я правым катком выходзіў. О! Выдатна просто. Давай, родненький, недзе тут быў КПЗ. Ага. Там віпера яшчэ маецца. Ой, скуды блях, слухайце. Віпера таксама ўнізе. Нешта, канешне, я такое не бачу, каб... Каб усе ПТшки яны упалі ў гэтую шчыліну. Я такого яшчэ не бачу, калі шло. Звычайна яны неяк застаюцца, ды я так раблю заўсёды. Па-за гэтай зонаю, якая цябе дае свет, ты становішся і нармалёва там адкідуеш, а тут пападалі ўсе, навошта, не разумею.
Цікаво, його бачу тут чи ні? Ой, ну йолопали, ну. І не кажи Clumsy Fools. Докладно. На жаль, нам от поїхав, мог би і кинути йому. Таким випадком не поспів би мені кинути эту тику. Ладно. Такое бывает. Коли что, это перший бой, я в уголе не разминался. Нельзя так робить. Треба ж разминаться, бляха. Прочнуться нормально, по-перше. Хто як, хто з кавою, хто з гарбатою. Не пропита. Броня не пропита, каже. И не кажи, звери, натуральные звери. 15-3, бляха, ось гэта гульня. Кого вас распоряджала? Слухайте, ну доволі часто здараються гэтыя. Я забыўся, тому не, зараз мы не будем. На что я забыўся адразу скажу, гэта на резервы, трэба ж подрубіць резервы было. Тому ікса я зараз не здыму. Вяртаючыся да гульні, даволі часта, слухайце, былі гэтыя тарбабаі. У мяне заўчора толькі было двойчы 15-0. Гэта, конечно, ну, хвалю я. Вось такое глядзенне. Што там з балансерам, я не ведаю насамрэч, але, ну, мне такое не падабаецца, факт. О, барабаны ёсць, фугасы, добра. Спадзяюся, там ніхто не зойме мою пазіцыю, я смогу паваліць гэтыя дрэвы на ўзгорку. На мой погляд, на гэтай мапе гэтая пазіцыя наверсе, там яна самая лепшая. Значна лепшая, ніж з таго рэспу. Як можна рэсп абазваць беларускім адпаведнікам, а? Калі ведаеце, напішыце ў каментарах, калі глядзіце гэта ў запісы, але цікава, як рэсп можна назваць на беларускай мове. Які б такі падабраць адпаведнік аўтэнтычны. Курва, ты паглядзі на яго. Засвяціў, не? Не засвяціў. Добра, маскіроўкі хапіла. Ой, блядь, да не, ну, людзі, ну, блядь, да як? О, дзякуй Богу, Грыль не паехаў. Грыль не паехаў, і гэта добра. А шарфутюр не робіць, не робіць. Валіць. Бля, не ведаю, што вось гэта яшчэ трэба валіць. Ну, 2 фугасы зараз отдадим. И еще чего? Что тебе еще потребно дать? Каже, отступать. Ага. Став, бляха, нічого не кидає, ніби перенабиває з фугасу. Там еще ебр ездил. На что ты перенакидываешь в эти фугасы? Треба было кидать их. Все, минус. Слухайте, адзінае, што вось гэты хлопец мне хвалюе тут, ведаеце, так непрыемна ён катаецца. Вось калі б яго не было, то можна было б сюды адразу на зелёнку выставіцца, там ёсць музыкі, куды можна праціснуць уперад. Бляха, ён знік. Недзе там лётает. Гэта ебры лётаюць, што шалёнае. Ненавіджу колавікаў. Не трапіў. Трэба было імгненне выбраць іншае.
Літаральна там імгненнем. Ой, ну 304, ну это могло б бути трохи больше. Сколько тут альфа? 300... 400. Что? А як это 304 вылетело? 400. О-о-о! Ого, дык гэта амаль што мінус 25 было. То бок 300 у мяне мінімальная альфа. Так жа ж? Мінус 25% ад 400. Гэта ж... Гэта ж 300. На другі не полетел. Гэта ж 300, так? Бо 40, 40 і 20, полова. Вось, это ж атрымліваецца 100. 400 мінус 100? 300. То бок у мяне зараз вылецела амаль што мінімальная альфа, якая толькі магчыма. У гэтага танку. О, холера. Ну давайте уже ТНH, ён уже не выслізняў мяне з рук. Я уже перанабіўся, бачыце, гатовы. Не хапае толькі, слухайце, гэтаму AMX фашу, AMX фош. Не хапае то трошки хуткасці зведзення. Там же ж павінна быць гэтае, якія. Ла-ла-ла-ла, забыўся. Ой-ой-ой-ой, як іх адкідваецца. Гэтыя пікселі. Бляха. Страляніна вышэйшага ўзроўню. Гэта ўсё без размінкі. Прабачце, калі што. Гэта проста адсутнасць размінкі. Ну что, Ебр, давай. Давай, родненький, мы готовы. Артурка, 2008 года народжения. Давай. Нясмелый хлопец. Ух, и несмелый. Тут уже кобра нават барабан отдала, а ты все стоишь на месте. И не засветилась, ничего не отрымала в свои пульсы. Но. Ебер, давай. Боже мой. Ну чего ты? Ну смелей. Родненький. Я что-то зусім поплыл. Ворожа ЛТ нема, и он стоит себе. Боится, боязливец. Так, а чакай, а яны... Не, яны не ў зв'язку. Ебр з гэтым шарфуцёрам. Я чамусьці зараз падумаў, што ён проста перанабівае барабан, а гэта яго чакае. Але яны не ў звязі. Ну, добра, апошнія набоі паляцелі, але толку ніякага. Так, у іх, слухайте, яшчэ да халеры танкаў. Я нешта тут іду, ўжо 5 танкаў іх. Яшчэ 5 танкаў іх. Прывітанне нехто далучыўся, прывітанне табе. Ух. Амаль што ў піксель. Усё, скончыліся тут на гэтым фланзе. Ці ёсць сэнс перанабіваць? Нема сэнс перанабівацца, бо застаўся толькі адзін.
І ён будзе на выспе там стаяць наверсе хіба што. 750, не. Яшчэ не открываю гэта 110,4. Ваяра кому патрэбна там. А, шарфутюру. Дык хто ж яму забараняе? Няхай бярэ, калі паспее. І задаволены, напэўна, як крыты паравоз, слухайце. Зараз такі ту-ту, ваяр. Я малайчына. СПС. Что такое СПС? Нема ў слове дзяку СПС. Колькі там? О, 6000 засталося досвіду. Яшчэ один добры бой і можна ўжо купляць фарша. Б. Так, десятки. Цікаво, ці наші поїдуть на правий фланг. А то ж нешта апошнім часом не надто вже добре їдуть туди. Не ведаю, як яне, я докладно поїду. Станем там посеред деревом. Surrender to Shredder, or you will never make it out of here. Так, Центуріон, Леопард буде на отстрелі стоять. О, ВЗ. Нормально наші хлопці їдуть. Тут лепей нічого не ламаць, не чапаць, бо па гэтым, калі арта у нас адэкватная, то яна будзе бачыць, ці нехто там ездзіць, ці не. Як і тут. Калі вы на арце гуляеце, глядзіце заўсёды, ці разбураны гэты плот. Калі разбураны, то кідаеце блайнд. Так, паспеў не зрынуць. Вау, Центуріон, Центуріон! Нешта ты, хлопча, зусім. Так. Ой, блядь, Центуріон просто подставіўся пад усіх. Просто пад усіх. Так. Ну, блядь, ну, неяк святло трэба даваць, не? А то пасталі ўнізе. Я тебе молю, ляці, куды ты ляціш, дочь? Гуня. Просто 2 набоя або куды полетели. Их это бесплатно проехал. Ой. Бляха-муха, як яны зараз добра падстаўляюцца, вы толькі паглядзіце. Мне яшчэ 6 секунд.
Давай, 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 давай. Прожета, куди ти з'їхав, дурень? Тобі тут треба бути. Так, зараз треба не концепта подловити. Треба концепти збивати. Penetration! One of our tracks is damaged. Enemy is hit. They're trying to immobilize us. Контра собака. I will get those wretched reptiles yet. Супер. Stand in the way of the shredder. Супер, отрималися. 485, я навіть танкануть могу ще ніяк. Так, 40 і так далі. Давай, давай, давай. Сюди до нас їдь. Ці навіть тільки не розуміють, чому не повалили гэта древо. Угу. А ось і футюр. Футюр чекає. Не, ну ты погляди на его, а? Вось гэта нахабнасць. Вось гэта нахабнасць збоку. Што? Блядь, як ён гэта робіць, а? Як ён гэта робіць? Два набоі танкануць, адзін бартом, другі бляха носом. Ой. Нічога, нічога. Адзіна толькі мы шотныя, і для арты нават шотныя. Це трэба акуратна. Так, подъехать, магчыма удастся им засвяціць гэтую ЛТ. Галоўнае, каб ЛТ мяне не засвяціла. А іх дзве ЛТ яшчэ. Ай-яй-яй. Так, яны кідаюць гэтую пазіцыю. Я маю на увазе яны, гэта вось ВЗ і Прожета. Не, Прожета у нас, конечно, такі таленавіты чалавек нейкі. Стаяў па-за спінамі нашымі. Толькі потым прыехаў, пры гэтым усім ён згубіў палову ХП. Ну, карацей, цікавы чалавек. Нейкая малпа. Ага, я ж кажу. Прыехаў, бляха. Свяціць. Ай-яй-яй-яй-яй, хлопцы, трэба трапіць. Дзякуй. Дзякуй, рандом, дзякуй. Просто неверагодны. Так, лепш перанабіць барабан. Ехаць на абарону базы, бо яны зараз будуць рашыць, колькі іх тут? Раз, два, тры. Лічу, што толькі два. Што за пілімканне такое ў мяне? Трэба будзе пасля гэтага бою паглядзець. Нічога не бачу, калі што нікому нічога не прыходзіць. Адкуль гэтая пілімка? О. Ой-ой-ой-ой-ой, якія тры набоі толькі што залетела. Слухайце, як у лепшыя часы, а? Я такога не памятаю уже давно. Узгадайце просто гэты
стрім, який був у п'ятницю, як там летіло. Добре чи ні? А тут 3 з 3, просто вах! Вах, просто бомба, вау! Давай, 60 ТП. Ой, Т-54 у нас нечто там зробив незрозуміло. Так. Ти що робиш? Penetration. We are immobilized. Go. Курва мать, курва мать. Domination. Собака, бляха, говняком кинула. А таки бог будь бой. Да я воєра взяв. Оу, я навіть не заважив. Що я ж воєра взяв. Добре. Доглядім. Это ви, хлопці, винуваті. Вам треба було этого батшата добирати уже давно. І він занадто близько до вас стоїть. І все це робить занадто нахабно. Нарешті. На. Як його не трапляю. Ти не мог по мне так кинуть? Ага. Давай, подтискайся уже под Т-110,5. Бачиш, ти б зараз під гору під'їхав би, да і у Бартіну йому роздавав би, а так? Ой, ніякі пацуки. Мені навіть не хочеться. Ну як він боїться, поглядіться. Цікаво, привітання, я ж уже 4 чоловіки маються. Нічого собі. Доброї раниці понеділка вам. А, я зрозумів, що це підімка. Все, знайшов, що це. О, уже б давно розкидав би його, слухай. Приїхав він тільки. Давай низ. Святі його. Ой, бляха, що за дурень? Туди, униз, давай, ухмизи. Ти ж його зауважиш одразу. Так. Ой, не кидів на леопард. Не тоє і не сьоє. Ти ж не бачиш, вони ж там вошкаються. Бум. О, арта допомогла, добре. Давай ще раз. Тебе кольки там 4 набої. О, добирай. Добирай. Не трапило. О, Вожик, привітання тобі, привітання. Як виходне пройшли? Давай, ухмызи. Гляди перед собою. О, добре. Ваншотно, аккуратно только, не выходь с бортом. Красавчик, просто вах. Вах, пригожун, просто вау. О, гости были. Может, с Беларуси ты приезжали, то тебе ціня. Ну, я б на твоем месте так не ризиковал бы, уже уедет на вопрос до его. О, некие свояки далекие. Супер. Зник, батчат зник. Сябр. Ведаешь, что часом далекие свояки так само сябры. Бо там родностность, она такая зовсім маленечкая может быть. Это я так просто. Я не лечу, что сапраўды все свояки до тебя приехали. Хотя было весело. Это головное.
Глядзі ж ты, як яны затащили. А? З усёй каманды колькі гэта рабілі фрагі? Раз, два, тры, 4, 5 чалавек толькі. Все астатнія тупо глядзелі. Добры бой, слухайце. Нам не трэба нават гэтага карыстацца іксом. Глядзіце, і адзнака, і першая ступень, і 2 медалі на грудзі. О, ёб твою мать. Вось, і фаша Б дадалі яшчэ. Блайнды былі, 5 з 242. Ось так ось. А я нават не заўважаў, што я блайнды кідаў. Хіба што гэта спачатку была. Маю на увазе на пачатку гульні. Ну што? Шуруем сюды, прокачваем вось гэтую пачвару. А адразу купляем яе. Так, гэта збіць, здесь позначыць. Сюды хадзім. Гэтых высаджваем. А сюды засаджваем. Где там наш шредер? Тут былі чарапахі. І яшчэ одна чарапаха. Выдатна. Так. Чекай, перанавучанне ідзе. Ты жартуеш, ці што? Так. Блядь, я ёлуп. Я на той самый танк посадил. Ой, дурень. Шредер. Донателло. Леонардо. Хто там наступний? Рафаель. Ось, і зараз перенаучить. Так. Што з гэтым? Слухайце, 62%. Гэта было перамог на гэтым танку. Бачыце, як найбляго ён зайшоў мне? Продать. Давай. 1880, 275. Так, гэта ўсё на склад пайшло. Гэта так, добра. Хадзі сюды. Ну што, абсталяванне якое яму патрэбна, я нават адразу так і не скажу. Наколькі я памятаю, лепей за ўсё на ім ехаць усё ж такі ў лоб. Раздаваць барабаны. Таму вось гэта спатрэбіцца. Штукенца. А тут... Што ў нас маецца? Механізмы павароту, звыведзення, прыцэл. Давайте пакуль пагуляем вось так. А сюды мы дададзім што? Колькі у нас агляд? 403. Ой. Гэта не вырашыць нам, правда ж? Праблема 440. Нават з улікам таго, што ў нас ёсць вентыляцыя. Фу. Ну што ў такім выпадку? Зведзенне? Ось так паспрабуем. Няхай сабе саляпыя, але затое моцныя. Так, колькі прабіцця ў нас? 257, 325. Вау, вось гэта розніца. 20%. Ну не ведаю. Так, па-першае, трэба ў любым выпадку куды ты. Ці так? Ну, хіба што так, няхай будзе так. Вось так робім. Гатова тут. І застаўся толькі рыштунак. 4, 5. Пакуль нема гэтага. Рэгу не пракачана па згашэнне пажару. То возьмем наш аўтаматычны. Так. Самае цікавае. Што можна на яго паставіць? Ёсць нейкі адпаведны, слухайце. Зубасты. Падабаецца.
Халера, тут нават надпіс нейкі ёсць. Хто ведае французскую? Шарж де ля тур. Нейкі куці. Наўрад ці гэта пра катоў нешта. Але прикольно. Ну што, першы бой. Першы бой. Трэба неяк яго добра адгуляць, правда? Што там некаторыя людзі на сваіх першых баях 7К робяць. Давайте. Як бы гэта, скрыжуем пальцы на ногах, руках. О, чакай. Чакай. Трэба ж скінуць яшчэ статыстыку. О, а зараз уперед. Такая себе мапа, як для першага бою на гэтым танку. Tonight I dine on turtle soup. Пакуль што, ведаце, не падабаецца, ён занадта медленным. Круціцца так сабе. Гэта, магчыма, яшчэ што экіпаж 80%. Потым паглядзім. Трохі пазней. Але, канешне, пакуль што цяжкавата, так бы мовіць. Так. Тут мяне не бачыць. Ой-ой-ой-ой, Шеридан. Халера цябе. Так, засвету у нас нема. Шеридан, конечно, такая себе алтеха. І тое, што ён рабіў, нельга рабіць на ім. Бо маскіроўкі не хапае, ён па цэнтру не праедзе. Яму трэба было ўсё ж таки проста ехаць вось тут. Вось так, так, і вяртацца, бо ён бы ўсё роўна засвяціў бы 100 ЛТ і пры гэтым яшчэ і выжыў бы. Так, у такім выпадку бачу, што ў нас толькі 3 танкі ў горад паехалі. Трэба было адразу і мне ехаць, нема было чаго чакаць. Было без... Ой, бляха, Ой. Не, відаць, такое адчуванне, нібы я памылку раблю нейкую. Ой, люди добрые, холера вас бери, что вы робите, а? Приехали и подохли все просто. Enemy armor is hit. Enemy armor is hit. Ну ты просто проехавший. Didn't penetrate their armor. Enemy armor is damaged. Enemy armor is hit. Ён не збіў один набой, і гэтая паскуда выжила. Разумееце? Дапамагчы не хочаш взять трошки сабе. Да. Першы бой. Абы якім. Каб хто ведаў, што гэтая тройка яна там адляціць. Нібы просто як у пінг-понгу.
Гэты, як яго, ці шарик, ці мячик. Камера его ведае, што там. Давай, ну. Запускаю бой. Там яшчэ доўга будуць. Хаця, якой доўга? З улікам таго, што яны з'елі ось так 4 танкі, даволі хутка бой скончыцца там. Так. Так. Куди ж тут податься? Давайте на воду. Давайте на воду. Я памятаю, у меня там АБЗ сённяшняе ёсць. Трэба засвяціць 3. Пойду мітинги, шмітинги, поспіхаў. Дзякуй табе, дзякуй. Табе таксама поспіхаў на сваіх мітингах. Для ўсіх астатніх мітынгів гэта не тое, пра што звычайна кажуць з тэлебачання. Куды ты едзеш, сабака? Дзіма. Просто ўзяў ды паехаў на ваду, казёл. Казёль. Мітынгі гэта не тое, што вы падумалі пра што аб чым кажуць па тэлебачаннях. Мітынгі гэта з ангельскай сустракацца. То бок чалавек просто ад'ехаў на сустрэчы. А то зараз людзі падумаюць, разумееш, Вожак, што ты пайшоў недзе там з транспарантам нейкім. Тыпу, у цябе праца такая. Ой-ой-ой-ой-ой. Т-69 засвятился, что? Так, добрый барабан мается. Давай. Так, не шевелися мне тут. Зреагував як одразу, а? Ех, конечно, аж не полететь, бо інакше його заберуть. Не, хотя 225 я не забирал бы. Я упомню. Ты что тут забылся? Приехал он своим тазом меня тут ворушить. Так, 103. 103, як ти тут? Живеш, поживаєш, а? Ці його бачу себе ці ні? Ось він. Угу. Постой. Подумай над своими поводинами. А? Я вам зараз дам. Паскуда ты такая, а? Малая. Так, яшчэ вось што. Бачыш ты, вось. Дай проехать. На жаль, пошкодження не нанес. Так, а это просто за горою там катается, так? Что, подставляться не собираетесь?
Где вы там? Ляха-муха, тут такие пиксели только трачать. Always at the same place, the same people. Так, Химера. Химера. I will never forget this black oak Corvette standing in front of my way. We were both in high school. I thought I was a fool. Oh, when I was Ён упэўнены такі, што я пра гэтую дзюзу не ведаю, ці што? Што тыпу ён зараз мяне падловіць ці нешта падобнае. Ой, хлапчук, you taste ты like дзіўны. eat you on a Sunday. Так, відаць, мне трэба ўніз. Sweet, knowing I can leave. You taste like Вось, і вось так, вось, бачыце. Sunday. I can feel the beat. Ввогуле добра было б стаць вось тут, але ўжо не паспею з-за гэтага вось тайпа. Так, у сейве. Супер, яго падпалілі. 470, я калі што яшчэ яго не бачу. Скор, Т-69, алло, When you kiss чуєш ти? me, I said I'd be just fine. Фугасами! Ой, ой, що ви робите, люди? Які фугаси, ви подурели? You taste like candy. Eat you on a О, Іван його буде зараз кошмарить. Супер. Давайте скинем барабан. Там яшчэ Карнарвон. Фуловы, до речі, амаль што фуловы. Тайм 63, я так разумею. Так, у нас на двоих за LC-хаю гэта 1200 максимум шкоды. Мой Карнарвона не заберем. Всім при гэтым наша базу захопліваюць. Ну, карацей. А во, глядзіце, вось на гэтага мне хопіць. І прабіцця, і набояў. І захапілі базу. Да на што? Лік-то 12-6 всяго. Ну і няхай. Вітанки, Анюта, вітаю тебе. Что там у працы у тебя? Так, другая спроба. Тут, конечно, поразка. Все тихо. У Соньки тихо. А что, коллега твой не пришел, что? Знову ти одна працюєш? Ага. Тобок односно тихо. Так. Трошки аналітики. Паколькі у нас ёсць радар, і вось гэта сіська, цыцка, то мы не поедем ні ў цэнтр, ні да цяжкіх танкаў. Не хачу. Бо знойдецца нейкая кіберкатлета, яка будзе заўсёды трапляць у іх. I am now master of this battlefield, and you will obey my every command. Пра грошы не забылася, каб аддаць забраць тое, што трэба. Гэта я Даню, ты калі што. Малайчына. Добра, што не забылася. Так, цікава. Вось тут стаць. Ці яно вартае будзе гэта, ці не.
О. Так, один там поднимается вверх. Я же его не убавши тут, правда ж? Ух. Там только голова показывается и падаем. Так, Мантикора. Ну, гэта самае, неяк, давай так актыўненька там, не ведаю. Спадзяюся, тебе агляд і маецца. Ты ўсіх бачыш. Слухайце, леопард нешта там, бачыце? А ў сэнсе? Трэба нашим на дапамогу ехаць, слухайце, сустракаць, бо цяжкіх танках праціснулі. Вось гэта нумар. Давайте скинем барабан. Все ж таки 6 набоев, не 4 набоя. ПВХ уже отрымливая по скивице. Так. Еще перенабиваемся. Так, 7, 6, 5, 4. Раз, два. А? Як вам? Не поспел. Ну, давай, толкай его, толкай сюда. Под меня, давай, высовывай. А, ён там заехал в эту говняную позицию. Так, добра. Міна. Ну, повинен был траплять, бо я у борт поцеливал. Так, ну, ФВХ, а ты, я не ведаю, ты нам трымайся неяк. Правда ж? Я не Медведев, але я нічым табе не змогу дапамагчы. Тринадцать яшчэ, разумееш, яшчэ ніяк. Просто 8, ну ўсё, мінус. Так, не, лепей мне тут у калідоры гэтым іх сустрэць. 6 набояў, амаль што 2000 хп, адзінае толькі могуць у сраку прыехаць. Нічога ўжо не зробіш з гэтым. Што, зноўку параза? Зноўку параза. Да ёб твою налево, мать, эй. 3 набої танканув. Разумееце? 3 набої ён танканув. Апошні я разумею чаму, но, блядь, першыя 2 гэта просто... Першыя гэта просто... О, на фугасах прыехаў, бляха, герой. Давай отсюда. Шот на 60 ТП, а? Три запар просто. Нічого не ведаю, іди нахер. Просто. Эх. World of Tanks.
Так. Так. Куды ж тут подъехать там? Налево не хочется, насамрэч. Але іншая пазіцыя для гэтага танку я нешта не ўяўляю сабе. Ой, так зараз заўважу, што ў мяне, оказывается, лодка маецца на версе. Нейкі рыбак сядзіць за старном, ці што? А ЛТ-2, але дзве нашы... ну нашыя проста паехалі ў цэнтр сталі. Нічога бывае. КС нормально так потискается, не? Объект 590. Это что за холера такая? Ага. Ты что такое? Перший раз бачу. З кулі ён таки ўзяўся. Ай-яй-яй-яй-яй, там солоденький едзе. Лис. Где ты там, что ты там? Засвяціў, глядзі, што яго агляд даволі добры. Это означае, што я яму трапіў. Магчыма, усе тры. Так. Кантраляваць трошки верху сюды. А гэта вось так. Оп. Так, трэба трошки далей просто ад'ехаць ад гэтага 50 ТП, 56 ТП, прабачце. Каб ён не меў магчымасці мяне засвяціць. О, тут бункер нават маецца, глядзіце. Мы яму зараз за гэтага бункеру. Чакайце. Як мне падалося, то яно паляцела проста выдатнейшым чынам. Але я не трапіў, там нехта яшчэ стаіць у яго. Я ўпэўнены. Нехта там яшчэ маецца. І хіба што гэта другая ЛТ, не? Бо ХВК падохла. Не, ХВК не падохла яшчэ, можа і ХВК слухацца. Ой, слухайте, ну у гэтага танку просто ляціць усё у кропку. Ну, давайте, хлопцы, давайте. Трэба за свет, трэба працаваць, у нас горад падох. О, выдатна. Ну что? А где ты тут?
А то ні, не потрібно, а ось ти потрібно. Enemy armor penetrated. Давайте, подтискайте. Вот им треба ехать назад, вертаться у этот, ближе до городу. Забираться тенение, не забрался. Не, что у них тут у центра. Я лепі розвернуся. Лепі розвернуся, бо у нас тут СТБ, шарфутюр, ні до чого я не тут. Так, а як тут стати на оборону? Сенс. Мантикора приехал. Не, наши не протиснули ничего и подохли. У Сенсі не пробив борт. Да як це працює? Це цудовне гуслі, які поглинають усі. Слухайте, знову поразка. Знову пораза. Да що за холера діється, а? Яшчэ ніводнай перамогі на гэтым танку няма. Не гледзячы на тое, што 2 і 3 нават блайнды былі. 0%. Так, рандом зусім не хоча дапамагаць. Слухайце, зараз я ўпэўнены, што будзе нейкая перамога, дзе проста я буду глядзець на тое, як каманда будзе гэтым трасікам праходзіцца па ўсёй камандзе супраціўнікаў. Хаця тут бы победа. Пляха. Дзівоцтва нейкае. Так, гэта штурм, гэта штурм. Ну чамусьці злева. Лепш за ўсё мне б, конечно, паспець пад'ехаць бы ў цэнтр. Заняць тут пазіцыю і адкідваць гэтых хлопцаў. Але мне хуткасці няма. Ды і выбару няма насамрэч. Чаму няма? Таму што, бляха, я нідзе не пастаю. Тут ад галавы не выйду. Радар проб'ять. Туды бессэнсоўна, у мяне кутоў не хопіць вертыкальным і гарызантальным, каб больш-менш вольна працаваць там, ну, накідваць урон. А туды ехаць, ну, гэта глупства, мяняць фланг просто так. Просто таму што. Так, ну у нас ніхто не свеціць, калі што вось гэта фланг. Давай, давай, хлопец, падыхай.
Дякую Богу. I trust. Now you will take me seriously. Так, а наш... Ну-ка ты погляди на его. Это бы блайнд, коли что. Я упевнений. А наши навод не поднимаются вгору. Я вже мовчу про гэтага йолпа, які тут тусуються. Не, я не задоволен. 1100 хп гэта занадто было. Каб я страціў толькі палову з гэтага, так? Каб апошні 277 не закінуў мне, то было б добра. А тут... Ну што, будзем чакаць, пакуль на гэтых паедуць. Ось тут лагчына нейкая, магчыма яны засвеціць іх, калі ты атакаваць будуць. Тут не пробиваю його. Так, о, гриль з'явився. Я уже нашей ЛТ нечто там святить почала. Да бляха, это что за мышь не то? Ой, рельєф тут поганий. Я бы ризикую, только не розумію, яно того варте. Він так уже підтискається до супротивника, що... Ну давайте, хлопцы, ну вы ж нормалёвые там гуляете. Не-не-не, это ныкаются и не подставляются. В таким випадку давайте трохи перебудуємося на СТБ. Холера. Что за тайминги, ага? Это як называется? Как 2.7.7 не было, можно было бы гриля атаковать, ну, тримав бы на все хп лише. Бачимо, там Т-30 би вже добрав другим стравом. Гриль, давай виходь. Не бойся, нікого тут нема. Просто вийдеш, даш тику і з'їдеш отсюда. Давай. Та 7-7 ще живий. Нарешті його забили.
Аді сюди, Еміль. Ну все, засталіся гэтыя двое ў замку. Першая перамога. Дыня ўжо ж, боже, нават медалёў далі. Так, слухайте, а у нас же тут няма ніякіх там гарматаў і так далей, правда ж, есть только полевая модернизация, все. То бок нам патрэбна будзе колькі там 8 хіба што ўзроўню по 30 тысяч, то бок 200 плюс-мінус 240 тысяч досведу, каб прокачать всю полевую модернизацию. Полевая, боевая. Як правильно лепей? Так, и ведаеце что? А я поеду на зялёнку. Ну, я нават наверсе не стану, я поеду на просто самого низу. Слухайте, лодка мне падабаецца. Звяртае на себе увагу гэтая лодка. Яна падобная на гэтага, слухайце, на Зодіака. Памятаеце у Кусто? А, кого пытаюся. Тыя, хто сёння гуляюць у танкі, яны ніколі не ведалі пра Жак Іва Кусто. Гэта такі даследчык, калі што быў. Даследчык светавога акіяну, марэі і так далей. Адзін з першых, хто выкарыстоўваў у сваіх даследаваннях акваланг. Працей выдатны чалавек. Я ў дзяцінстве проста захапляўся ягонымі фільмамі. Гэта як сёння Дэвід Атенбора, плюс-мінус, а можа нават і лепш. Так, ці зялёнку... Ляха, слухайце, як сялёдкі ў гэтым, не ў банке, у слойку, правда ж? Пасталі, нешта глядзяць ва ўсе бакі. Ніхто не паехаў свяціць зялёнку, гэта кепска. Бо у мяне не тое, што жадання няма, у мяне магчымасці няма свяціць. Агляду не хопіць ні на што. Так, ВЗ-111-5А. Дзіўны маневр ён здзейсніў. Так, ебр у іх таксама ўнізе, то бок, дзякуй Богу, тут нікога не павінна быць з ЛТ. Але тое, што нашыя стаяць проста на балконе. Раз, два, три, 4, 5, 6, 6. Дадайце да гэтага сёмага гэтага настрой іх. Ой-ой-ой-ой, што гэта будзе? О, дзякуй Богу, паехаў. На месцы ВЗ 111-го я пожа вярнуўся на базу. Бо занадта вялікая перавага ў іх там. Дякуй, дякуй. Вось гэта пашанцавала, што я яму нагу збіў. Моцна пашанцавала. Я яшчэ перанабіваюся, неяк ты рызыкуеш, сам па сабе едзеш туды. О-о-о. Вось гэта недобра зараз было.
Гэта 750, гэта гриль. Адзінае пытанне, адкуда ён з полкі? Вось адсюль, з палічкі гэтай кінуў, правда ж? Але як ВЗ засвяціўся, цікава, ці адсюль, з зялёнкі? Ці наадварот, ось тут недзе. Я туди не поцелював. Так. Ну нічого. Палову толькі трапіў, але пакуль што гэтага хопіць. Мы з ВЗ павінны тут усё ж таки дамінаваць. Адзінае, што зараз Фош. Ён з паловай ХП сваіх. Нашыя павінны базу прымаць, бо іх там колькі 4-5 танкаў. А мы зялёнку павінны кантраляваць. Ну, не ведаю. Цікава, ці ВЗХ свеціць гриля, ці не. Бо, глядзячы на ягону пазіцыю, я нешта не ўпэўнены ў гэтым. Трэба вяртацца, нашыя проста паляцелі, як куры. Ва ўсе бакі. І грилю засвеці яшчэ. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ты просто паглядзі на гэта. Enemy is hit. Enemy armor is damaged. Track it. Бессенсоўна было супраціўляцца. Зноўку, бляха, нейкая такая параза, з якой нічога не зрабіць, разумееце? Ну тупо вось увальваецца ў канцы і ўсё. І гамон табе. $3500. Толкох з того, што я ў топе. Блядь, з нулём. Сёмы. Панцеркамфаген з нулём пайшоў. Вай. Непрыемна такое бачыць. Это яка вже шоста разом? Ці пятая? Сколько всього боёў? 6. То бок гэта было 5 разом з 6 боёў. Да. Так. Лепей за все, конечно, направо ехать. Это факт. Спадзяюся, толькі свят будзе, ці не, а у нас один ЛТ. Магчыма, яна і не поедзе туды. А калі вось так зрабіць, то можа яна і поедзе? Дапаможаш? Вось тут, не?
Ні, не допоможе. Не надо туда ехать. Лепей кинуть. Лепей кинуть и не заниматься этим. Так. Что в таком выпадку робить? Центр, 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 центр. Ні. Мне не подається это доброй идеей. Лепей сюда заехать на балкон. Центр наши отдали тем больше. Чому балкон? Тому що коли будуть виходити злети з води супротивника, то ми можемо тут їх зустріти, допомогти нашим. А де ви там ховаєтеся? Enemy armor is damaged. Penetration! Слухайте, ну залітають ніби видатно. Я згадав, коли що ягоную позицію, але один айон не подставляется покуль что. Занял там позицию за рогом. Угу, минус. Ой, не туди полетіло зовсім. Перенабивання. Треба ТВП тут поглядеть трохи. А, я думаю, чого його не бачно. Это из-за того, что він там. Біля води. Зараз чекай. Еще 10 секунд. Ты зарано подъехал до их. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Enemy is hit. Enemy armor penetrated. Два набоя зашло. Enemy armor is hit. And that is why they call me the Shredder. Так, просим прогать, там два набоя мы скипнем. Так, 2000 я сомнения не зб'є. Я зараз про... О, маус подимається, не? Ні, лепей я почекаю тут, максимум тут маус буде виходити, ми йому трохи насуємо у голову. Правда ж, так? Ой, ёпта, куда я подъехал? А у тебя огляд мається, стерве? Ой, яка малышина, а? Так. Леопард все ж таки небезпечний. Ой, коро малайчина. Ай-яй-яй, только... А, это ему маус кинул. На 517. Enemy armor is damaged. Didn't even leave a scratch. Э. Enemy armor is hit. We didn't even leave a scratch. Ось зараз, конечно, он так.
не, он не будет подниматься. Правда ж? А калі мы пад'едзем да яго у борт? Penetration! We did not pierce their armor. Ой, гэты мал зачараваны, ну паглядзіце толькі на гэта, а? Even a scratch. We can do better. Увесь гэты час яно ляцела нармальна, і вось толькі калі Мауса сустрэў, пачало адбывацца невядома што. Так. Я один застаўся, на жаль. Так, каб арта мяне не шкодзіла, мне трэба захоўвацца вось тут, вось. З гэтага боку скалы. Так, что придумать? Треба ехать сюда. Если удастся леопарда сустрэць, то заберем. А нет, то треба ехать до ихней базы. Хуткасці у меня хопіць, калі што вернуться. Ага, засвяціў. Цікаво, хто гэта быў. Ці гэта быў... Enemy in our sights. Enemy armor penetrated. Let us find another target. Track it. One of our tracks is damaged. Obliterated. Так. Penetration. Enemy is hit. Our shot did not go through. Penetration. Собака. You will pay for this. Вожик забрала. Что забрала? Гроши. Гроши забрала. 5590. Не, як я і казав, треба було заховуватися ад арти. На жаль, я коли об'їжджав гэту гру, я не сустрэў леопарда, бо інакш би я перемог за тою горою, каб я б його там сустрэў, збіў би його, потім би вже узявся б за Мауса. Да ні, холера за это Маусом, я поїхав просто по низі би за артою. Я б забрав 2 арти, покуль би там Маус пробував взяти базу, і потім би вже просто збивав базу, збивав би гэта Мауса. Все доволі просто було б. А так, як атрымалася, то атрымалася. А ти вже адмітингував вожик? Вже усё, знов вольне? Even though you told me to get back your heart.
Так. Ось так треба гуляти. Ставим за бункером спочатку, там будем глядеть, як буде розворачуватися події на этой мапі. Так, это уперед. Засветил? Не. Ну-ка. Добре, один трапил. Это уже выдатно. Ну так. Колы это непробивальная штука. Мантикора где там далеко, бачите? Засвітилися і стали. Хіба що ось тут, в этом бункере. Не было. Нехай так и будет. Так. Где ты есть? Ты, хлопец, больше не ризикує. Не подставляется. Так, тестил ты его не бачить, коли что. Ага, тестил ты больше никого не бачить. Так, скинем барабан. Не бачу ніякого сенсу тримати його. І насамперед я не розумію, чому у нас по нульовій лінії нікого нема. Треба гэта ніяк виправляти. Ну то важно. Что важно? Что ты маешь на увазі? А ёпта, там ебр забрал ебра уже. На зеленце. А ты ходила на некоторый час. Это зрозуміло, это бачно. Тебе там пытались, что ты забрала. Так. Добре, я тут бачу все. О, глядите, які тут у нас гости приехали. Мимо. Опс, бачите. Мы стратили только 380, зато и забрали танк целый. Еще и дали 2 тыки этому фашу. Один зараз тільки буде доволі страшно виходить. Ось за этого хлопца. Ой, сподіваюся, ён калі будзе выходзіць на блайнде. Ой, не кине блайнда, как мне здуло, бо мне 1600, у яго ўсе шансы маюцца забраць мяне адным стрэлам. Не, ён
не будзе выстаўляцца, я ўпэўнены. Ён зразумеў, што я тут тыпу стаю перманентна. Таму нам лепей змяніць пазіцыю. Мы тут адныя мала што зробім. Вось тут пачакаць яго пры гэтым пры ўсім. Ну. Так, і з чацвёрты і суперконь. Дзе яны там, яны па-за хатамі. І з чацвёрты, давай, падстаўляйся. Дзе там ездзіць? Знайшоў сабе пазіцыю. А досюль яго не бачна, а? Што ты за чалавек? Што ты за танкіст? Дзе танкіст, калі не падстаўляешся? Ось, так трэба проста сабе катаецца. О-оу. Ось гэта было кепска. Пра грошы. Супер. Просто выдатна. По таймінгам просто выдатна атрымалася. Так. Без праблемаў. Адзінае толькі як зараз фаша і ПВХ-у збіваць. Перакідваць барабан няма сэнсу. Трэба заняць пазіцыю, каб СТБ ратаваць, ад СТБ до Мантикоры. А гэта фланг... О, глядзі ты. Ці яны, хлопцы, не бачу нікога, все перашкаджае. Алера 103, гэты 110 Е3. Эх, другі набой не паспее. Мантикора тут уже под носом. Зараз яна мяне высветіць і гамон. Угу. Так. Заебись просто. Так, и подеться не было. А хотя можно было бы кинуться там на воду, на правый бок. Мантикора б засвяціла, але у ФВХі з фашом не было б тады магчымасці трапіць. Эх. Холера, такая позиция была, я как разобрал двоих тут, разумеете? Как не Мантикора. Это уже сёмое поражение, так, сёмая пораза. Да.
Нават лепш было б, калі б я застаўся на той пазіцыі дурной. Нікуды б не пераязджаў. Разумееце, то бок, калі б звёўся туды вось у бок Мантикора, потым у бок суперканя. Нават так бы было б лепей. Халеры, бляха, усе як гэты... Что, бля, деется? Что за мапа для ЛТ? Ой, боже. Мне, калі што, задача вісіць, каб троих засвяціць. І мне, я гэта гуляю уже які? Трэці бой на ці другі на LC. Уже другая мапа, якая не дазваляе насвечваць. Дзе можна даваць толькі актыўны свет. Больш нічога. Актыўнае святло. Прабачце. Актыўнае святло, а не свет. Что это такое? Обов'язково так треба було робити? Так, у меня 600, коли что. Я его, конечно ж, не заберу. А отже ж піде такі. Ви бачили гэта? Ён наўмысна мяне выпхнуў. Да. Бля, ёлуп. А что там по бою? Зверь 600 усього. My life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe. Давно не було этой мапы. I don't wanna see you finally see you looking down and out. Coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it, you so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music, I'm saying. Gotta stay away from all your games, yeah. Find somebody else to love you a day. Привітання усім, хто долучається. Не забывайте на подписочку, на лайк, подобайку и все остальное. So now I gotta say goodbye. So now I gotta say goodbye. Ну-ка, ну-ка, ну-ка.
А, не засвяціў мяне, добра. Давай, дзе там бэкчат? Усе мяне адцягваюць з гэтай працы, не даюць стрым паглядзець. Папрадумлялі гэтую працу, слухай. Яшчэ ж, курва, і грошы плоцяць за гэта, разумееш? За то, што робіш гэтую працу. Enemy armor penetrated. I trust now you will take me seriously. Так, ФВХ. Мне падаецца, можна пад'язджаць. Таму што нашы цяжыкі, яны там падціскаюцца. Магчыма, яны і прайграюць, але тым не менш. А вось леапарда з бачатам, артою мы тут праціснем. Так, леопард уже ў засвеце. Глядзі, ты там эстэхі дапамагаюць. Эстэхі дапамагаюць цяжыкам. Так. Толькі дызелей працую грошы гэтых. За гэтых грошы і працуеш. Creeping through the shadows in the corners of your mind. I go with the wind. Ну што, трэба ехаць на абарону зараз базы. Тут, можа быць, неяк выставімся калі-небудзь. Галоўнае, каб гэта два нашы хлопцы не занадта ўжо захапляліся сваёй атакаю. Каб павярнуліся, асабліва гэта тычыцца 268. О, добра, ФВХу закідалі гаўном. Так, СТРВ уже пад'ехала. Зараз, хлопцы, зараз еду. Хутчэй бы ўжо гэты экіпаж пракачаўся, думаю. Нармалёва тут ездзілі, ды ведалі, ці нам патрэбна гэта турбіна ці не. Воу, грыль. Хто гэта свеціць така? Стерва забрала гриля. Even a scratch. We can do better. Enemy armor is damaged. Ой, як кепска полетіла. Апошняя кепска полетіла. Некуди там улево. Треба скинуть барабан. Зараз у сраку отримаю. Ні, не отримав. Центрион, объект. Весь объект тебе не хапает тут, ведаешь? Ой-ой-ой, пінг почався. Заебись просто. У той самий момент, коли треба ось акурат видурняться з гэтым пінгом. Ну, блядь, ну... Ой, супер просто. Penetration. We didn't penetrate their armor. We are running dangerously low on fuel. Fire is out. Бля, ніхуя не бачу. Куди яно, блядь, стріляло, я не розумію вовголі. Що зараз за холера була? Бачата. Ну, було таке. Тут, бачиш, пінг почав скакати, невідомо чому. Поза сотку був. І акурат у той момент, коли гэтага робити не було чому. Ніякої нагоди.
Я не разумею, блядь, з гэтых польскіх правайдераў, чаму у іх так працуе інтэрнэт. А можна, каб проста грошы давалі, бо я такі прыгожа ж, дайце деньги. Ай, ложик. Гэта толькі могуць рабіць жанчыны, больш ніхто. Бо яны з раніцы прачнуліся, фотачку зрабілі, ў Інстаграм выклалі. Потым адразу у ванны пакой. Там таксама фотачку зрабілі. І ўсё, 1 000 000 падпісоты. Кантракт на ўсё жыццё. А потым глядзіш, яна дае яшчэ інтэрв'ю, якая яна паспяховая, якая бізнесоўца і ўсё такое. І ўсё гэта з-за таго, што яна ўклалася ў сваё самаразвіццё. Купляйце курсы. Так, 8, калі што. Да што ты ведаеш? У сэнсе, што я ведаю. Інтэрв'ю глядзеў проста. Гэта праца, конечно, праца, блядь. А я што кажу, што не праца? Ну, грошы ж ёй плацяць. Ну, дык чаму ж гэта не праца? Вочы разлупі. Едзе, ён спяшаецца на пазіцыю. Ой, не падабаецца, як нашыя тут расставіліся. Лічу, што ніяк. Ці елка падставіцца, ці не. Penetration. Enemy is hit. Добра. Now you will take me seriously. Добра. Вочы ў іх забралі. Е-50 паляцеў. Ай, ёлуп дурны нейкі. Типа выкачаў Е-57 і ўсё? Табе мора па калена ці што? Вось гэта хлопец мне падабаецца, ён такі, ну, стабільны. Ён так з'яўляецца ў адной і той самай пазіцыі заўсёды. О. У сэнсе, бляха, мне нешта трчала ці што? Не, канешне, паварочваецца, бляха, кепска. Факт проста. Target locked. Tracking paused. Та, отъебіцеся, бляха, 2 прибіття одразу. This damaged our track. Стоять 3 рила, бляха, не глядять нікуди. Чотири вже. Разом за мною 5. Де ён, бляха, стрелював, а де я був? Так, ну, треба, каб хлопці, які знаходяться там у городі, не протискалися, бо інакше. Бо інакше, у нас усе кепсько.
Ой-ой-ой-ой. Давай, коры. Penetration. Enemy is hit. Enemy armor penetrated. And that is why they call me the Shredder. Penetration. Так. Ми шотне. І мені треба тікати. Вау, я утек. Дякую Богу, я утек. Так, наші повинні розбиратися. 162. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, помилку зробив. Рекс. Куди? Так, зараз би я ще не підставитися. О, ось гэта мне вельмі падабаецца, калі яно так трапляе у гэты прамежак паміж ног, я б так мовіў. Паміж НЛД і корпусам. Просто абожнюю такія рэчы. Ну што? Давай, К-91, з'явіся. Всім салабі, махалай, 3, 2, 1, давай. Два 6-8 тут не прострелює, наскільки я розумію. Так, тут бункер перешкоджає. Пантера його добере, ні. Так, добре, у нас усе шотні, коли що. 3... Блять, вернися. Проскочив. Та йди ти у сраку, ні. Enemy vehicle neutralized. Воу, ось гэта вось дык нумар быў зараз. Давай, бляха, гриль. Добирай яго. Блять, моцная. Перемогли. А то я хваляваўся. Чатыры 297. Так. У нас другая ступень гэта была найвышэйшая. Ну, напэўна, тут трэба даваць 9-10к, каб атрымаць майстра. Можа, калісьці. А можа, у хуткім часе і атрымаем. Ой, адзінае толькі срэбра выцякае проста. Колькі гэта ўжо мінусы. Не далі эканоміка падлічыць. Фошбы, дзе ж тут стаць на табе? Ведаеце, я б стаў за гэтым, бляха, як яго. Там хаціна маецца такая, нібы хлеў.
Короче, я зараз покажу. Доволі розповсюджена позиція. В основному ПТ там стоять, а там акурат без вежі мені буде добре стоять і глядіть туди на гору. Ось сюди, короче. Ось це все поруйнувати. Кабарта типу зведала, що тут нехта був. Але каб не могла визначити, де гэты нехта ёсць. Ось так. О, добре. І все. Уперліся ў горизонт, чакаем. Горизонт, калі што гэта не тэлевізор. Не. Цікава, млеха падстаўляецца ці не? Цікава, дарэчы, вось гэтая млеха ЛТшка, правда ж? Хто мае, той ведае. Яна, на жаль, не фарміць ні халеры, але цікава тое, што у ейным барабане 2 набоі і ў кожным набоі 3 стрэлы. Вось гэта круто. Халера, якія хмызы доўгія тут. Выязджаць і выязджаць з іх. Ну што, хлопцы, будзеце ці там нешта свяціць мне? Ці я просто так вот стаю? Ну, упэўнена, што я стаю просто так ужо колькі? 2 хвіліны? Фу. Ажно вочы звело. Такі водоспад цікавий. Мне падаецца, занадта хутка вада цячэ, не? Яна неяк павінна больш павольна спадаць, вось тыпу тут. Вот тут яна бяжыць занадта хутка, а тут неяк больш натуральна падае. Бом-бом-бом. I got you in my room. О. Едуть хлопці. Do better. We did not pierce their Зновку, не тое, усё не тое. О, armor is hit. ось такія пікселі мне падабаюцца. Ты глядзі, як ён стаў. Просто схаваў увесь танк, а? Бум, Венкевича мінус. Ну, гэта ўжо не мой засвет, правда ж? Ці ти тут з'явишся? Ці ти не з'явишся ніколи, а? У нас подохло 3 танки на гэтым фланзе ўжо. Ну тут я маю на увазі. Т-49 лише так само ўжо. Бо ён нічога не можа за шарам лієм. Ну што, хлопцы, неяк трэба ініцыялізаваць, слухайце, ініцыяваць. Enemy knocked out. Я перенабіваюся, бля, Паттон. Паттон, ти що робиш? Хлопці, коли ви... Сиди, бляха. Адзінае, што ты можаш зараз сказаць, гэта нешта кіслотнае.
Ага, поехали на удвоих без прикрытия ПТ. Так. Так, 3, 2, 1. Ну, конечно. І ти полез туди, і ти полез туди. Ай, молодчина яка. І Паттон все равно лезе. Ён ведае, што ТВП адкідаўся увесь барабан і все равно лезе. Enemy armor is З'їжджай, хлопець. З'їжджай оттуда. Ой, блядь. Як то кажуть, йобані волки, пам'ятаєте? Так, яны поїхали на оборону, правда ж? Я упевнений, бо я не бачу, що там уже скопилися наші. Акумулювалися, тому леві потиснуться під їх так само. Артания, что у нас не переезжая, ничто не бачит, что и на не стрелять их, ты что? О, объект як з'їхав далеко. На самый дол. Ох. Леопард значно худшейший за мяне. Бо могутність страховика у його висока, наскільки я пам'ятаю, правда ж? Сховався, відмінив і все. На жаль. На жаль. Не удало. Так, да что это такое? Все барабанить да барабанить. Все зрозуміти не могу. Что это тут пана досилали такого цікавого, нецікавого? Нехай будем. Чекайте, зараз я ще погляжу, що тут у мене. Пилимка, бляха. Али Райфеда, что это проходит за меня такое с таким гуком. Я не разумею. О! А ось тут може бути цікаво, слухайте. Ось тут можна наробити шороху і шуму. Один тільки каб усе складалося як потрібно. finally I have the weapon with which to destroy the turtle. Так, СТЛТ едем. Едет, добре. Це ми ось тут можемо стати.
Ще 10 секунд. Звичайно, і хелти тут з'являється, правда ж? Але не у гэты раз. Не у гэты раз так само. Ой, не. Я так не гуляю. Не хапаю хуткости, маневрованием. Ну, конечно, ще й трапності так само приховати ставим. У перших боях у Піксель... Єбать. Просто... Ну як ви так гуляєте, ну хлопці, ну... Так, давай. Ось тут повинен бути гэты NX так само. Сподіваюся, тільки ТВП його зауважить. Він же ж не буде тільки отримувати по своїй писі. Так, два набої. То, що не підтискають сюди, мені не подобається. Зовсім не подобається. Ну добре, хоч раз. Добре, хоч раз. Треба від його заховатися. Як випадково я не кинув мені блайнда. Ці навмисно. Це вже не важно. Але просто кабель його заховатися ніяк. Альвіра, ясно. Хлопець, давай світіть, Мантикора, ти ніде там шуруєш собі. Бляха. Як шпіон ніякий. Блять, Мантикора, ты ёбнутая, натурально. Ну поглядите, куда... Ну куда ты поехал, блять? Просто. Сука. Який сенс у тим, що ти поїхав туди? Ось розумієте ви, ні? Я не розумію, навіщо він туди поїхав. Просто урода кусок. Сука, як же ж бесит такі люди, як гэта Мантикора. Тупо кинув сюди, поїхав. Замість того, каб святить людям, він просто всю працю кинув. Ой, не хапає кутов. Как гуляється тут. Track it. They damaged our track. Our engine is at half power. Track operational. Track is working again. Хто не бачить, конечно, його. Я тут Вамон. У їх Мантикора 13-105, і всі пережили все. А у меня тут рельєф говно. Я на этом танку вже нічого не зроблю. Самое смешное, отдай мышь.
Гульня, самое смешное, ось тут нікого нема з наших, розумієте? Вікер з'їхав, ФВХ з'їхала. І все. І все на гэтым. Фініто. Oh yeah. Talking about losing control. I'ma show you how we lose control, baby. Watch this. Look, Marty Mark. Watch the way I start up. I've been going hard, but I can go way harder. Every beat I'm on, and you know that I slaughter. And I'm always looking gorgeous, chilling with somebody's daughter. Yeah, she love me. Say she love the way my chain sitting comfortably. And of course it says my name if you wanna wait. To let you know it's been a blow. Always winning, check the scope. I'm only losing control. Oh. Акцент, что меня не зауважаю. Воу, пинг. Повернися. Валера, бляха, ось гэта просадка была. Нічого, зараз. Так, это дерево тут повалили не дивно, но, як кажуть, ні собі, ні нам. Ну-ка. Та йди в сраку, слухай, ну і гульня. Один строк. Разумеется. Ой, бля, один стрел, бляха, на полхвилины. Ну як так? Я ви понимаем. Он уже который раз мне перешкоджает.
Там, дзе Батшат едзе 12-й, гэта добрая пазіцыя, але... Мне тут здаецца, уже трэба проста ўрывацца ў іх 9-2 лік. Хаця б гэта 3 набоі прыстроіць усе. Бо нешта зусім не ляцела. Десять, 2. 12, 2, 12, 13, 2, 14, 2. Ну віншую, яшчэ один турбобой, 15, 2. Який это за сёння? Нібы там траціна зараз баёў, такое адчуванне, траціна баёў, і гэта турбобаі, ці ў адзін бок, ці ў іншы. Дарэчы, вы разумееце, уся зараз толькі заўважыў, што мне яшчэ адзін X маецца. А я ўжо гуляю 2 гадзіны. 2 гадзіны, пару хвілінаў, і я толькі зараз магу Гэта будзе 5-я перамога. Вы уяўляеце сабе 5-я перамога за цэлы дзень. Ну, не гледзячы на МБТ ці LC, якія мы тут у прамежках гулялі паміж баямі на фашах. Гэта трэш проста. Не хапае словаў, бракуе, як кажуць слова. О! Ну, тут можна, тут можна. Галоўнае, каб усё складалася. Гаргантюа. Allow me to introduce myself. Usagi, better known as Shredder. Так, пражэта, яно едзе што на адстрэл. Яно не падціскае, яно стане ў хмызах. А ты сур'ёзна, блядь, ты аленя кусок ты зламаў дрэва, просто паклаўшы яго ў хмызы? Да, блядь. Тое, што тебе клюшыць Максім, гэта, блядь, не апраўданне ніякае. Ты просто дурны ёлап, вось і ўсё. Блядь, паклаў дрэва у хмызы. На што? Ты можаш мне патлумачыць, на што ты гэта зрабіў? Дурня кусок. Два, 6, 8. Нешта яны там вошкаюць. Ой-ой-ой-ой-ой. Это все не то, вось так, вось так. Что ты тыцкаешь? Кому там стать? Сам едь становися. Radio team, we cannot communicate with the foot soldiers. Супер просто. Молодчина, блядь. Охуенно светишь. Блядь. Пиздец, блядь. Танки ў дэфолтных пазіцыях на ўсіх стаяць, разумееце? І он стаіць, блядь, недзе там нешта робіць. Просто. Кончаны, блядь. Яшчэ адзін з'явіўся. Памагатар. Свяціць будзем, не?
вниз. Просто, блядь. Ой. 2 ЛТ у складі, ні в одного корисного учинка не зроблено. Сталі, блядь, глядять. На усіх дефолтних позиціях маються танки. І зліва, і справа. Вони нікого не бачать. Просто долбойобы гейки, бля. Малпы с гранатами. Так, супер девяток. Поедем направо. Поедем направо. Расхмызы. По нули прикатимся. Так, светить, кто будем? Конспанзер, поедешь в Пертине? О боже, БЗ-176 едет с нами. Так, 2 Т-44 так само не разумею. Конспанзер не поедем светить, я про это кажу. Так. И что? Что в таким випадку будем робить? Як одволювати? Ланцен поехал в центр. Безеха уже подставилась, отримала у борт. Еще раз. Так. О, 356. Минус БЗ. Супер. Просто супер. У таким випадку у нас нема нічого. І в этой, блядь, дурані ще стріляє. Так. Зато и у их складе был Бурасик. Так, кто там потискается до меня? Хары. Хары нечто ведаем. Хары нечто ведаем. А у меня гляду нема, коли что. Угу. Ты серьезно? А я готов тебе трималася. А, ну просто Уманску, добре. Не поспрашаєшся. Так, хто їх ще світить може? Прожета, Шаратір. Безсенсовно. Я нікого не бачу, мене бачать всі. Ще одна суперкарта для ELC. У якої можна світить, бляха. Головне, каб в очі не ослепли. Поворошуй, бля. Аби як їде.
Звичайно, тут уже. Ой, шапотак, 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 шапотак. Стрик, тобі у сраку. Цікаво. Мені зауважено тут чи ні? ТС-60. Восемь один, 8-1. Не, я маленечко, меня не чапайте. Меня нельга. Наши поехали на базу и подохли. Я все бы добре зрозумів, так? Воу-воу-воу-воу-воу. Де там сховав свою НЛД, бляха. Подними голову, блядь. Ж перенабиваешься. Что ты робишь? Ой, боже мой, боже. Еще 7 секунд. 3, 2. Ну что, поехали, Махчева, мы там его закружим. Карусель, карусель начинает рассказ. Памятаете такую? Добрую песенку. Опс. Не пошансовало, ну ничего. «15-5», шарговый турбобой, лечи что. Так. Started to fall, and where were you? How could I know you were falling
А там у нас що цікаво, парази ці ні? Ну, я маю на увазі на фаше. На фаше параза. Так, ну што, яшчэ гадзінку пагуляем плюс-мінус. Будзем на сёння скончваць. Зараз яшчэ падроблю рэзервы, каб трохі больш досведу падала. Я спадзяюся, мне гадзіны хопіць, каб зняць вось гэты апошні X5. Ці X3, што там сёння, не памятаю. Але выглядае гэта пачварна. Вы разумееце, што пасля першай гадзіны гульні я выкачаў ужо фаша. І з тае пары, ўжо больш за, лічу, што 2 гадзіны. З таго часу у мяне не было магчымасці нават зняць апошні X5, то бок усяго там 5-6 перамогаў было. Пры гэтым настрэл, ну, я б не казаў, што кепскі, даволі добра. Зараз паглядзім, колькі ўсё ж такі было сярэдняга на фашы Б. Але, ну, у першых баях там ляцела добра. Толькі адзінкавыя былі кепскія, а так... Карацей, ну, вось такі дзень сёння. Воу, ляціць ужо. Ляціць валасы назад, соплі по ветру, як кажуць. Так, гэта павалілі. Не-не-не-не, пражэта, ну трэба ехаць, ну. Не будь такі сціплы. Што ты такі сціплы? Сколько такі ўзяўся? Занадта шмат тут танкаў засталося ў нас, уявляеце? Цікаво, ці нехто засвеціцца тут. Enemy armor is damaged. Добра, што я не засвяціўся. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ушка. Ушка, гэта добра, гэта салодка. Адзінае ТВП праехала чамусьці праз урон, на што гэта яму было патрэбна, я не разумею. Можна ж было стаць на адстрэле і барабан раздаваць, ну вот што ён так падціскаўся зараз і згубіўшы больш за палову ХП. Так, ось так. Вай, ты яшчэ і чекаеш. Ім зараз зарадзіць гэты кумулі табе не пашанцуе. Ты будзе падацца мала, то гэта не пра гэта рэч будзе. Пражэта яшчэ нешта там. Enemy armor penetrated. Будзе магчымасць яго пашкодзіць? Не. О, дзякуй Богу, трапіў па ушцы. Яшчэ раз трапілі, добра, не, тут няма магчымасці 277 дабраць. Так, ушка. Дабероце, я адразу паеду на аб'екта. О. Enemy armor penetrated. Ушку трэба дабіраць. Penetrate their armor. О, не, ну... Все, тут без вариантов. Треба ехать. Добирать 277. Снизу придется выходить. Так, от прожета отрымаю, хутчэй за все 277 магчыма не.
Магчыма, не. Ну, паглядзім. Так, 11. 10, 9. Нам трэба праціскаць. Нам трэба забіраць свой фланг. Гэта... What shields are they using? Our shot ricocheted. Penetration. Enemy armor is damaged. Enemy armor is hit. Ой, які малайчы, на дапамог стрэлам апошнім дабраў. Дабраў. Трэба скінуць барабан. Так. Гэта моцная пазіцыя, яе трэба забіраць. Я маю на ўвазе гэтую гару. Адзінае толькі дзе пражэта першае, другое, Ганкевіча, ЛТ. 432 я не бачу адсюль його так. Нічого страшного. О. Это мой засвет повинен бы быть. Ага. Шотный собака. Не пробил я тебя шотного. Enemy armor is damaged. Enemy armor penetrated. Ой, як было б добре, коли б залетела. Так, 3 набої. Не, скидывать не буду, магчыма, вось гэты хлопец подставится. Не фолклориться на себя, не? Як? Ага, ніяк. Давай, цацаха, давай. Ой-ой-ой-ой-ой. 347. Добре. Я тут ничем не допомогу. Так. ЦСК. Ну, це подобрали. Это зразу... О, а вось гэта, конечно, так. Пражета добрала їх по ЗС-100. Куда ты катишься? Ну, добре, я тільки хотів казати, що ФВ-4005 повинні були добирати вже, і вони все чекали. Цікаво, чого вони чекали. Блядь, ТВП підставився. Ну ти, блядь, здякуйся, ці що это? Ви бачили, блядь, 4 набої, гэта курва яшчэ на ходу не трапляла. Просто, блядь. 4 набої не залетело ў гэтую курвіску. 4. Лис. А где той лис? Чатыры разы не пробить. Зато и ён на ходу трапить. Игнатьевича трапить, лис трапить. Усе трапить. Один только я не траплю. Вера вас бери. Хули ты там забыл? Шапотак. На жаль, огляду нема, каб уже зараз нейкую упэўненасць мець.
что мы тут переможем, ці нешта подобное. Не, не холеры. Не холеры. З гэтага боку былі Ліс, Ганкевіча. Ліс дакладна адсюль некуды. Аднекуль адсюль кідаў. Та не толькі адкуль. Колькі ў іх хп там? Ну, Ліса амаль поўная, слухайце, я яго не забяру, ён мяне таксама, не. Барбанам не хопіць адзіна тут, калі яго падтрымаюць, яшчэ лора маюць сваіх фулова, красота. Шапатаку трэба было б заняць дэфолтную пазіцыю наверсе там, падняцца і адтуль ужо скідваць. Адзіная толькі арта, канешне. Ага. Шапатак засвечваецца, то бок там на іхнім баку ўжо лора. Там на іх баку ўжо лора. Шапатак кідае ГВ пан Тігра. Але Тігр мне ўжо даўно павінен быў ад'ехаць адтуль. А вось і Ліс. Паглядзіце на гэтага хлопца. Вось гэта нечакана, правда? Так, лепей скінуць барабан. І адсюль можна з'язджаць, інакш проста з маім аглядам тут нічога не зрабіць. Кажа, што дапамога ў дарозе. Паглядзім. Толькі ён едзе акурат туды, дзе ворагі. Сука, не паспеў. А тут стаіць. Ай, ноку добра быў па настрэлу, больш за 5к, але... На жаль, Шапатака збілі. Вельмі неўчасна ўсё гэта адбылося. Што глядзім, тут пытанне ўнімання, што гэты хлопчук дзіўнае робіць. Навошта ён сюды паехаў, трошки не разумею, но... Я так разумею, ён проста спужаўся з лоры, якая там была. Яму трэба было ўсё ж такі стаць проста у яміне. Уже не покажу, прабачце. Там ёсць такая яміна па-за гэтым узгоркам. Табе не бачна для ворагаў, якія з базы атакуюць. А вось гэтую лору ён бы сустрэў. Ну і тое самае б зрабіў бы наконт Ліса. Той ведаў, дзе ён, гэта значыць, ён проста пакуль пракатваўся, то Ліс заўважыў яго. Ёсць резерв, ёсць, добра. О, девятки. А поехали налево. Heavy go right.
Хевіс. Він має на увазі, що тяжкі танки. What I learned in the dojo has prepared me well for the battlefield. Ой, Єбер, ти занадто спішаєшся. Не поспіваємо за тобою. Хари, неблага. Так. Довго. Хуткості не хапаю все ж таки. А ти ж теж засвідчений, чому тобі допомагати? Що, нема нікого? Ось це номер. Ну добре. Так. ФВХ. А ні, ФВХ не на нашому фланзі, вона ще з позагорою там. Так, 263. Ага, тут Єбер з'явився вже. Т-50 так само з'явився. Так, Єбер, чекай. Там Хари повинен допомагати, коли що. О, глядишь ты. Ах ты паскуда, блядь. Ось хто йому дав такое КД малое? Ось хто мені розповіді, а? Сука, да ще й як летить. Два запар просто подлетіло. І пошкодив мені по радару, ну. Говняк. Так, я так розумію. Блядь, ну во що ти сюди приперся? Просто, сука, 1000 зняв з мене. 1000 хп. Двойче пробивши. Собака. Так, давай, отступай. Нехай он под меня подставляется. Бом, шахтер добре проехался. Собака, я ще довго буду тримати ГТ-3 набой. Давай, виходьте хто-небудь, ну. Паскудство. Time to destroy them. We shall crush them, bleeders. Feel my wrath. Добре. Я вицелю. Я його не бачу, і он у мене все бачу, короче. Не та позиція, не той танк для этой позиції.
Ну што, паспрабуем заняць пазіцыю вось гэтую, правда? Каб быў на нейкім бурасікі, то пытанняў не было, канешне, заняў бы. А на МБТ трошки цяжкавата бывае. Трэба надта акуратна рабіць гэтае. Sink down in emotions, feel like I never did before. Life shows in spoken real songs. Флэшбэ, адпаведна, зноўку параза. Да ёбаны рот, блядь, што гэта сёння адбываецца такое? Параза за паразаю. Гэта ўжо 8, хіба што з 9 баёў трэба будзе паглядзець. Наша хоть на позицию выехали, холера, где они выехали, они только сунутся еще. О, чомусь мне подалось, они уже были на позиции, когда я проезжал, и бурасика засветил. Так, треба почекати, поки всі засвітяться, щоб розуміти, де хто. О, бурасика ще альфа вылетела 420. Я чомусь заўсёды читаю вось гэтага Chrysler GF, нібы гэта Chrysler Girlfriend. Разумееце, вось аналітызм такі. Ці дасться заваліць гэтае дрэва? Ай-яй-яй-яй-яй, не удасться. Chrysler все мяне там чакае. Три, два, один. Добре, залетело. Залетело, так. Недзе тут он. Недзе тут ён стаіць. Пазяхае сабе, там яйкі чэша. Мне заўсёды падабаецца гэта кравець. Адзінае толькі я Крайслера не прабіваю, вось гэта крыўдна. Трэба, каб хто-небудзь яго засвяціў, разумееш. Добра, што гэтага засвяцілі, добра стаў. Нехто там обраць іх тон. Адзіная Т-54 неяк стаіць нязграбна. Не, Т-44, ты дурань. Так. Ты увогуле, слухайце, наша тут атака яны ніякая. Прыйдзецца чакаць, насамрэч, сустракаць тых, хто будзе атакаваць нас з правага боку. Можна і адсюль. Ляха, ну, не, Т-54 ты дурань насамрэч. Ты ніякую халеру такую робіш, незразумела. О, заляцела. Другі заляцеў. А трэці не заляцеў, усё. Ну, будзем чакаць перанабівання. Больш няма чаго рабіць, так, так. БЗ не ў пазіцыі, шкода са Скарпіёнам таксама яны не сустракаюць.
Не дают супротиву в этом СТМ. Ну, вось гэтым я маю на увазе. Яны просто БЗ катается по полю у нас. Что? БЗ, у тебя с головой нечто не в порядку. Ну что вы это робите? Ай. Ну и что ты тут будешь робить? Тебе бы расик светить, а там никто не светит. Ты хлопцу. Давай, давай, перекулись еще. Бом, готовы. Ну что, поедзе нехта тут, не? По полю так само. Давайте. У нашей команде вось танкисты. А вы что? Воу-воу-воу-воу-воу, что это такое было? Так, у меня, коли что, нават не поднимается гармата так. Там стрелять, треба недзе тут стать будем. Ух, двойче скинуліся. І усе пробили. Там не было сенсу стоять на версии, потому что мне гармата не поднимается. То бок я кого стрелил только тых, кто бы подъехал под самые ноги. То бок бессенсовно. 4.15, яшчэ один турбобой. Адчуванне не было уже полова гэтых турбобоёў. Так, по часе гэта адняло, конечно, але... Нешта я адчуваю, что команда згуляла просто жудасна. Так и ёсць. Бачите, з нулем колькі. Так и ёсць. Давай, апошні Х, ты мне дашь зняць ці не? Гульня. 5-ю перамогу дай. На фашах. Так, 20 боёў, калі што, давайте паглядзім. 14 боёў згулена ўжо. І колькі перамогаў? Дзе? Колькасць перамог? 20%. 20% перамог. Что, блядь? 20% перамог. Это як? Так. Тут нема позиций. Нема. І як тут гулять добре? На гору? Може бути, слухайте. Может быть, только и на горы, что мне что удастся зробить доброе. Кабы размен выходить. Яны мне одну, я им барабан. What I learned in this dojo has prepared me well for the battlefield. Раскаты. Кого ты целишь? Едь на позицию. Покрыўдзіўся. 100% хотел ему спину зарядить. Так. Цен, ти бачиш кого, ні? Їх хто не за і 7, об'єкт 277 і ФВ 4005 не засвітилися ще. Тяжкий танк стоїть? Стоїть, 50 Б. Дуже він буде. І 7 тут. Давай, Хевік, давай ми з тобою вийдемо.
Penetration! Enemy armor penetrated. Ты, блядь, выехал, конечно, просто мастацкий. Enemy armor is damaged. Enemy armor is hit. Супер, просто добра. Вельмі добры барабан. І гэтая плоскасць, глядзі, выехала яна. Так, штосьці мне падказвае, што можна павярнуцца дадому. Там кранваген, гэтак далей. Дзе наш... Ты мне патрэбен. Так, кранваген. Ён перанабівае. О, ўсё, да, кранвагена забралі, добра. А ну, поехали там. Коню дадзім троху, там є сотага інфарміць, правда, не? Яшчэ МХ маецца ў іх тут на гэтым фланзе. Ну нічога, мы зараз ім падаруначак злепім. Што, не чакаў мяне, не? Поехали сюды. «10-4», паглядзіце, ўжо з іншага боку. Правда ж, не? Турбобой. Леха просто направо, влево. Бах, бах. Давай, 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 спешайся трошку. Target acquired. We shall destroy. Ой, як цяжка ляціць на гэтым, слухайце, танку ў вертухі. Яны проста не трапляюць. Гэта ўжо каторы раз. Асабліва ў борт, калі страляеш, і нібы там заўсёды ў гусеніцу ляцяць. О, я цябе заўважыў, а ты мяне не? Зараз, у мяне яшчэ 10 секунд, ты пачакай. Можаш нават стрэляць у мяне разок. Давай. Enemy armor penetrated. And that is why 15-4, віншую, чарговы турбобой. Ух, рандом, бляха. О, перша ступень. А чому перша ступень? Що за діч? У мяне, калі што, было і 6К ўжо, і ваяр быў. І была другая ступень, а тут першая ступень за такое говно. Ці ёпты. Лухта. Усё, што я вам скажу. Лухта, гэта ваша лічбы. Што тут яшчэ? Баява, што? Перапустка. Я забыўся. Ось тут трэба было ж забраць у клане. Ось гэта ось. Давай, уже атрымаў, ну. Добра, поехали далей. I'm just calling to say I Знайома мелодія, нейкий ремікс, здається, на доволі популярну. Чекайте, а як гэта жанр называется? Ага, нечто выскочило из головы.
Та й 5 М60 трохи пнув. Спиш, хлопче? На виходних треба було спати, сьогодні понеділок уже. Крепі сюди сховатися одразу в хмизин. Что? Что за вибух це був зараз? Так, ну повинен засветиться, коли буде ехать нехто. Одиное только хіба що буде поздно. Так, ось так повинно бути добре. Ну что, не, Центурион не хочет подъезжать. Бачите, он там стоит все. Не поспею перезвестися. Так, чекаємо. Буде хто, ні? Так, 2-4, 2-5. Блять, вы меня пужаете, поплечники. Что за холера деется? Просто отдают свое хп и все. Отдают задарма. 3-7. Так, я уже напруживаюсь. Дочекався, як кажуть. Я свой шанец взял. Так, кто тут поставил стол в этой салоне? Он. Воу, хлопцы. Хлопцы. Ліра, тебе віри. Ну треба від'їжджати, тут нема чого робити насамреч. О, блядь, 4-11. А я ще перенабиваюсь. І супрос мені гэта пошвара, яка там. Просто анігілюю все живое. 12 секунд, хлопче, прийдеться чекати. Чотири, 3, 2. Зато мені одразу. Бар, готовий. На вот барабан не поспел отдать. 15-5. Супер рандом. ВБР, ты просто охуенен. Сподіваюся, зараз розпрацовщикам, які працюються в Wargaming, соромно за те, що вони роблять. Бо сьогодні то в один бок, то в другий бок. То в один бок, то в другий бок. Карацей, коли ближайшие 2 бої?
будзе перамога, нават калі гэта вот гэты бой такім добрым настрэлам, то мы скончым. Калі не, то просто 2 баі адгуляем і на гэтым фініш на сённяшні дзень. Так, зеленка, только зеленка. Добрый камуфляж, мне падабаецца. Асабліва лодка. Don't deny your destiny. Так, батшат, ты меня не засветишь? Нет. Не-не-не, нельга. Добре. Наши зупинили их. Так, их нахабность. Так, слухайте, можно было б... Ну добре, я уже обойдуся без фугасу. А можна було б зарадити сапраўды барабан фугасу, зараз зробити ось тут собі пляцовку добрую. Настрельную. 9,3 перенабивання. Давайте зроблю, чого? Початок бою тільки. Бляха-муха. На гэтым танку так не будзе, добра. Так, гэта ёсць. Не туды. Ось гэта туды. Да ідзі ты ў сраку. Одно дрэва толькі паклаў нармалёва. Все астатнія не. Я яшчэ перанабіваюсь. Прабачце, я, конечно, херняй займаўся ў гэтым баі, але... А не, слухайте, 2 дрэвы паклаў, нешта я тут сабе занадта уже крытыкую. Так, давай, хлопцы, на Центуріоне. А дзе ж ты там? Удес. Так. Ось і ёлуп. Ось гэта я дурень. Не, гэта не я дурень, оказывается. Гэта просто не мой фраг, як кажуць, так? Ай-яй-яй-яй. Я перанабіваюся. 27 секунд, чакай. Калі ён яго заваліць, то можна будзе ехаць. Чакай 12 секунд яшчэ. О, все, поехали. Так, 300. Хто може дати на 300? Хто з ПТ? 300 Паттон тільки може дати. Кажу, хто з ПТ? Паттон, бляха-муха. Ой-ой-ой, не-не-не. Так, ну
Ну, зненацька можна увірватися, то у Вафентрагера десь бить його, правда ж, ні? Звісно, наші тільки ссуться. Не розумію, чому 19 секунд ще. Почекаємо до 10 і потім поїдемо. 12, 11, 10, поехали. Главное, как мне только вы гусельку не поставили, чтобы я не стал на одном месте. Слухайте, а я ніби чекав мене тут. А як это? А як это я мене чекав тут, розумієте, ні? Дайте, хлопці, світло. Так, вось гэта дзіва. Вось гэта дзіва, калі што. Я лічу, што ён будзе чакаць тут, ён будзе падстаўляцца, а тут, аказваецца, ён чакаў нават. Ён быў зведзены сюды, куды я ехаў. Цікава атрымліваецца, правда? Так, я лепш перакіну барабан, у нас 2 шотны, Вафентрагер чамусьці едзе адкуль не зразумела. У нас таленавіты 50Б. Ён лічыць, што калі не прабівае супраціўніка, гэта чыты. Не, ну мы тут постоїмо. Я упевнений, що вони будуть їхати атакувати нас. Особливо ось гэты. З гэтага боку маю на увазі. Ну, конечно, Вафентрагер так само. Будем дапамагаць ззаду настрэльваць. Цікава, дзе ён тут стаіць? Просто за домом? Першы раз бачу, каб там хто-небудзь стаяў, дачакаў. Так, дзякуй Богу, яшчэ горад не зліўся. Ну, цяжка тут насамрэч. Ініцыяцыю цяжка будзе зрабіць. Батчат фуловы. Потым праехаўшы па цэнтру. Enemy armor penetrated. Enemy armor is damaged. Enemy is hit. They hit our viewport. We cannot see anything. Супер. Our rangefinder is fixed. Так, тим часом.
Так, мяне ведаеце, што зараз хвалюе гэта тое, як будзе гуляць Вафентрагер. Вафентрагер. Так, я калі што з барабана забіраю абодвух, так? Так. Адзінае толькі я не магу ініцыяваць, бо іх двое. І на дзіва Вафентрагер мяне здзівіў тым, што ён быў зведзены ў гэты код. Магчыма, я нешта ламаў. І ён мае там нешта ў сваёй кішэні. Ну як у кішэні? Падпахаў, як кажуць, так? Нешта там захаваў. 50Б нешта там ператрынуўся. То бок. Так, паттон там, гриль там. Вафентрагер тут павінен быць. Ну вось зараз жа ж я нічога не ламаю, правда? Правда. Enemy armor is damaged. Enemy vehicle destroyed. Так. Так, а вось зараз я нічога не ламаў, ён мяне не чакаў. Заўважылі, правда? Заўважылі. Ну, все равно мы яго перагулялі. Ага, паттон уже там, на месцы. Obliterated. Так, зразумела. Зразумела. Так, з барабана я павінен яго забіраць, адзінае толькі, каб усё заляцела. Толькі каб усё заляцела. Enemy armor is hit. Tracking capacitated. We are an easy target. I trust. Now you will take me seriously. Track operational. Так. Да ў сэнсе жыві, тут же 2 хвіліны засталося, і арта супраць мяне, як гэта жыві. М3, М53. А, добра. Гэта добра, што гэта арта, таму што ён не занадта хутка, ён не ўцячэ. Я чамусьці падумаў, што ў іх бачат, ці лора у якасці арты. Паўтары хвіліны. Добра, там форткі. Форткі нам перашкода, таму лепей пад'ехаць. У нас хвіліна, спакойна дабраць яго. Ён нас нават калі праб'е, то нічога у яго не атрымаецца, гэта 1000 толькі будзе. Ось так ось. Піську вверх.
Затащили. Калі не цяжка, подписки, падабайкі за такой бой. Ну што, як я і казаў, калі добры бой, то мы на гэтым скончым. Наш першы ўзровень. Супер. Вось, а таму. Дзякуй вам вялікі за прагляд. Калі глядзелі ў запісы, падвойнае дзякуй, калі паставілі падабайку, патройнае, калі падпісаліся на канал, дык увогуле абняў, прыпадняў, пакруціў, на месца паставіў. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вами сустрэнемся заўтра ўжо ў Еўратрак сімулятары. Вось. Хіба што заўтра таксама выйдзе яшчэ чарговае відэо па Long Dark, дзе мы знойдзем гэтую дзіду, канцоўку дзіды, сталёвую. Вось. І яшчэ раз падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Да пабачэння ўсім. Пакуль.